Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Сёння я записываю гэты выпуск на працы ў кнігарні і некалькі гадзін таму да нас заходзіла дзяўчына, якая папрасіла некалькі кніг у мяккай вокладцы, каб перадаць іх на суткі. І вось такая цяпер у нас беларуская рэальнасць. І я памятаю, што не так даўно Еўрарадыё рабіла артыкул пра то, якія кнігі цяпер перадаюць у турму. Я пакіну спасылку на гэты артыкул у апісанні. А я неяк распытвала пра кнігі ў турме людзей, якія ўжо прайшлі праз суткі. Напрыклад, мне расказвалі, што ў камеру перадавалі працэс Франца Кафкі, і я задумалася, якая ж гэта страшная іронія. Проста максімальна крыпова чытаць на сутках па артыкуле 2334 кнігу, якая пачынаецца наступнымі словамі. Хтосьці, відаць, узвёў паклёп на Йозефа К, бо не зрабіўшы нічога дрэннага, ён патрапіў пад арышт. Але сёння я не буду записывать выпуск з падборкай топ-5 хітовых кніг у беларускіх турмах у 2020 годзе. Мы пагаворым пра касмічны нон-фікшн, пра кансумерызм у бачанні партугальскага нобелеўскага лаўрэата, а ў канцы я адкажу на некалькі пытанняў, якія я атрымала ад вас, ад слухачоў. А таксама хачу вельмі падзякаваць усім, хто падтрымлівае гэты падкаст з дапамогай данатаў на Яндекс.Кошелек. І спасылку на яго вы знойдзеце ў апісанні да кожнага выпуска. І гэтыя сродкі мне дапамагаюць, напрыклад, штомесяц плаціць за платформу SoundCloud, на якой, уласна, і захоўваюцца выпускі гэтага падкаста. Таму дзякую усім, можна сказаць, спонсарам. А цяпер мы нарэшце пяройдзем да кніг. Уявіце, што вы разгарнулі кнігу ўспамінаў рэальнага чалавека, і ў першым жа абзацы ён распавядае пра тое, як робіць клізму. Я лежал голым на боку на столе в ванной комнате клиники летной медицины НАСА и засовывал наконечник клизмы себе в задний проход. Вот так и начинается процесс отбора астронавтов, думал я. Ці сталі б вы чытаць такую кнігу далей? Хаця тут яшчэ пытанне, ці будзеце вы далей слухаць гэты выпуск, калі я такое цытую. Амерыканскі астранаўт Майк Малейн не шкадуе чытачоў сваёй кнігі «Верхом на ракете. Возмутительная история астронавта Шаттла». І з першых старонак ён задае высокую планку шчырасці, якую ўтрымае да канца, каб мы адразу разумелі, з кім маем справу. Гэтую кнігу я прачытала яшчэ ў жніўні і магу назваць яе найлепшай кнігай жніўня. І нават у топ гэтага года яна дакладна трапіць, таму што гэта найкаштоўнейшыя ўспаміны чалавека, які ўдзельнічаў у праграме Space Shuttle. І калі вы цікавіцеся тэмай космасу, то я гэтую кнігу вам горача рэкамендую. Паўтаруся, што гэтую кнігу я чытала ў жніўні, у гэтым гарачым беларускім жніўні, і яна вельмі дапамагла мне разгрузіцца. І вось такія кнігі я б вам вельмі раіла у тых выпадках, калі вы не хочаце чытаць нешта сур'ёзнае, вы думаеце, што вы зараз не зможаце проста ўспрымаць нейкую інфармацыю, калі ў вашай галаве не фокусуюцца думкі, калі вам проста трэба нешта, каб адпачыць, крыху падумаць пра іншае. Вось кніга Майкла Малейна для мяне была проста выдатнай на гэты выпадак. Для тых, хто крышку не ў тэме і каму ў два гэтыя ангельскія словы нічога не гавораць, я сцісла распавяду, што Space Shuttle – гэта амерыканская праграма палётаў чалавека ў космас, якая ажыццяўлялася НАСА. І падчас яе выконваліся перавозкі экіпажа і грузаў з зямлі на яе арбіту. І Майк Малейн быў пілотам, і ў канцы 70-х яго выбралі для гэтай новай грандыёзнай праграмы, і ў кнізе ён даволі падрабязна апісвае ўвесь працэс падрыхтоўкі, саму гэтую праграму Space Shuttle і, уласна, свае палёты ў космас. І кніга напісаная так лёгка і з гумарам, што ствараецца адчуванне даверлівай размовы. І Майк здольны ўплываць на твае эмоцыі праз тэкст, быццам перажываеш усё нанова. Бо я, напрыклад, ведала, што здарылася з Челленджерам, але калі я зноў прачытала пра гэта ў кнізе, я не магла стрымаць слёз, таму што гэта для мяне было ўсё нібыта ўпершыню, настолькі эмацыйна кніга на цябе ўздзейнічае. Калі Майк быў маленькім, то тады ніхто ўявіць сабе не мог, якіх вяршыняў развіцця дасягне касмічная прамысловасць. І запускаць у космас кабрыялеты, як цяпер, тады б палічылі гэта глупствам і на гэта падрэагавалі вельмі негатыўна, мне здаецца, ў тыя часы. І калі ў кастрычніку 57-го года Савецкі Саюз запусціў першы штучны спадарожнік Зямлі, які стаў пачаткам касмічнай эры, 12-гадовы Майк Малейн мог толькі марыць пра космас, і ён выдатна памятае гэты дзень, калі пра спадарожнік 1 пісалі ў амерыканскіх газетах. І зразумела, што акрамя нейкай рамантыкі тут было яшчэ і змаганне дзвюх касмічных дзяржаў, гэта Амерыка і Савецкі Саюз, але 12-гадовы хлопчык у адрозненне ад свайго бацькі пляваць хацеў на ўсю гэтую палітыку, і ён быў захоплены момантам, і ў кнізе ён успамінае перажытае так. Тем же вечером я стоял в холодных октябрьских сумерках вместе со всеми остальными жителями города, чтобы увидеть, как новая русская луна мерцает над головой. Увиденное лишило меня дара речи. В газете писали, что объект будет лететь на высоте 150 миль со скоростью 17 тысяч миль в час. Мысль о путешествии на такой высоте и с такой скоростью гипнотизировала меня. В газете говорилось, что когда-нибудь и люди сделают это.
Научно-фантастические фильмы моего детства рисовали пилотируемые космические корабли, совершающие полеты к далеким планетам. Теперь спутник доказал, что это может произойти в реальности. Космические корабли будут. Я не мог представить себе более захватывающего приключения и хотел в нем участвовать. Я хотел полететь в космос. Таким чынам у дзяцей з'яўляюцца мары. І Майк нарадзіўся ў тую эпоху, калі хацець стаць астранаўтам ці касманаўтам, калі вырасцеш, было даволі модным. І мне здаецца, што дзеячы космасу нашага часу робяць усё магчымае, каб вярнуць дзецям гэтыя мары, каб яны марылі стаць не блогерамі, рэперамі ці спайдерменамі, а астранаўтамі. У гэтую кнігу ты пагружаешся так глыбока, нібыта і сам сядзіш у адным з шатлаў, чакаеш старту, які ўсё адкладаецца, ты нервуешся і думаеш, як гэта табе зручней схадзіць у туалет, бо вельмі захацелася. І там ёсць, дарэчы, для гэтага цэлая сістэма. У кнізе шмат такіх фізіялагічных падрабязнасцяў. І мне вельмі імпанавала пачуццё гумару Майка. Я вам зараз прачытаю яшчэ адзін невялічкі фрагмент, у якім Майк распавядае, як праходзіў адбор у астранаўты, які складаўся з розных тэстаў. Там, зразумела, у першую чаргу правяралі здароўе, наколькі ты ўвогуле можаш выконваць гэтыя функцыі, твае прафесійныя навыкі правяралі, але былі і псіхалагічныя размовы, і вось адна з іх. Следующий вопрос был явной попыткой заставить меня дать себе оценку. Скажите мне, Майк, если вы умрете прямо сейчас, что напишут ваши близкие на могильной плите? Ничего себе! Предполагается, что это так просто, подумал я и, основательно поразмышляв, ответил. Думаю, там будет написано «любимому мужу и прекрасному отцу». Я был уверен, что заработал на этом несколько очков. Разве можно представить себе более удачный ответ, чтобы показать, что семья для меня прежде всего, что у меня правильные приоритеты? На самом деле, я бы продал жену и детей в рабство, если бы это позволило подняться в космос, но решил, что сей факт лучше не афишировать. В чем, по-вашему, ваша уникальность? Я хотел, конечно, ответить, я могу держать клизму 15 минут, но вместо этого сказал, за что бы я ни брался, делаю все, что в моих силах. По крайней мере, это была правда. Але разам з усімі гэтымі жарцікамі кніга поўная фаталізму, і на кожнай старонцы Майк піша нешта накшталт «Мы ўсе загінем, але мы ведалі, на што ішлі». На працягу ўсёй кар'еры астранаўта ён увесь час губляў кагосьці з калег, і многія з іх яму сталі даволі блізкімі, і, магчыма, вось гэтым абумоўлена яго спецыфічнае пачуццё гумару, бо на такой фізічнай і псіхалагічна няпростай працы толькі і застаецца, што жартаваць, бо гэта вельмі можа падтрымаць і дапамагчы не звар'яцець. Таксама ва ўспамінах Майка хапае сексісцкіх жартаў. Я прачытала некалькі замежных водгукаў у аўтараў, якіх проста прыгарала, калі яны гэта апісвалі, і зразумела, што я баялася, што ў кнізе будзе зусім пекла, але ўсё аказалася зусім не так страшна. І сапраўды, калі б Майк гэтыя рэчы казаў цяпер, то яго б ужо ў інтэрнэце даўно зацкавалі, абвясцілі анафему, але тады быў зусім іншы час, яго ніяк не адмяніць. І тым больш у Майка было такое выхаванне, як бы мы можам зараз все на гэта спісаць, таму што сапраўды былі такія часы. І вось што ўспамінае Майк. Я настолько проникся этими изощренными сексистскими идеями католицизма, что в последнем классе средней школы написал экзаменационную работу о том, почему женщин не следует допускать к обучению в колледже. В конечном итоге, убедительно рассуждал я, образование им никогда не пригодится. Они поступают в колледж только для того, чтобы найти мужа. При этом они занимают без необходимости места мужчин, которым образование требуется для того, чтобы найти работу. Настоящую работу. Я получил за этот проект 5. Я хорошо освоил предмет. Мы ж не можам вярнуцца ў мінулае, неяк адмяніць выхаванне Майка, але галоўнае, што цяпер ён адчувае, і ў кнізе ён вельмі часта пра гэта піша, ён адчувае, наколькі непаважлівымі былі яго выказванні і не працягвае цяпер у гэты час гнуць сваю лінію. Ён вельмі цёпла піша пра сваіх калег-жанчын і ні на кроплю не сумняваецца ў іх кампетэнтнасці. Гэта шчырая, смешная і неверагодна цікавая кніга пра вельмі важны этап у асваенні космасу. Ад лёгкай і крыху гумарыстычнай кнігі пераходзім да больш сур'ёзнай літаратуры і пагаворым пра кнігу «Пячора» нобелеўскага лаўрэата партугальскага пісьменніка Жозе Сарамагу. Беларускі пераклад кнігі быў зроблены Галінай Мітраховіч і летась выйшаў у выдавецтве Янушкевіч. Кніга вельмі актуальная для нашага часу, бо думаю, што нехта з вас хаця б раз у жыцці задумваўся пра тое, наколькі наш свет хутка змяняецца. І яшчэ нядаўна мы ўсе карысталіся дыскетамі і відэакасетамі. Я памятаю, як у школе мы нешта запісвалі на дыскеты нават. А сённяшнія школьнікі, мне здаецца, ўжо і не ведаюць, што гэта такое, не ведаюць, як гэтым карыстацца. І яшчэ учора прадавачка ў краме прапаноўвала вам пакетик, а ўжо сёння яе замяняюць касы самаабслугоўвання. І наш свет, ён змяняецца хутчэй, чым мы думаем,
і да поспеху ў ім прыйдзе той, хто зможа хутка на гэтыя змены рэагаваць. Героя рамана Пячора – гэта сям'я, якая складаецца з бацькі Сіпрыяну Алгора, яго дачкі Марты і яе мужа Марсала Гашу. Я, шчыра кажучы, нават не ведаю, як правільна тут ставіць націскі, буду так ставіць. Сіпрыяну жыве з таго, што вырабляе гліняны посуд і з вёскі адвозіць яго на продаж у вялікі гандлёвы цэнтр. А зяць Сіпрыяну працуе ў гэтым цэнтры ахоўнікам і марыць пра павышэнне па службе. Ён хоча атрымаць пасаду ахоўніка з магчымасцю пражывання ў самім цэнтры, каб перавесці туды ўсю сям'ю. І гэты цэнтр – гэта цэлы жывы арганізм, і такі вобраз ён даволі распаўсюджаны ў пісьменнікаў-фантастаў, але постмадэрніст Сарамаху робіць яго алюзію на наш сённяшні свет. У цэнтры ёсць усё, там ёсць і жыллё для заможных людзей, разнастайныя забавы, крамы, музеі і нават ёсць дзе пакатацца на лыжах. І цэнтр нагадвае велізарны круізны лайнер, які дрейфуе па акіянскіх прасторах, і яго насельнікі не маюць патрэбы ў тым, каб выходзіць вонкі, бо навошта, калі ўнутры ўсё ёсць. І вакол цэнтра размешчаныя заводы, фабрыкі і трушчобы. І з гэтых трушчобаў людзі часам ездзяць на працу ў цэнтр як марсал. Але час бяжыць, і аднойчы гліняныя вырабы перастаюць быць патрэбнымі людзям, бо на змену такому посуду прыходзіць пластыкавы, ён менш крохкі, ён больш танны, і Сіпрыяну яго вырабам больш няма месца ў гэтым свеце. Ён яшчэ неяк спрабуе падстроіцца, нешта іншае вырабляць, але гэта ўсё марна. Я падумала, што няма вялікай розніцы паміж рэчамі і людзьмі. Пражываюць сваё жыццё, існуюць пэўны час, і неўзабаве ім прыходзіць канец, як і ўсяму на свеце. Галоўнае ў творы, што падаецца ў назве, гэта пераасэнсаванне платонаўскага міфа пра Пячору. Міф стаў пачаткам дыскусіі пра тое, наколькі нашы ўяўленні пра розныя рэчы дазваляюць нам меркаваць пра самі рэчы. І Платон падкрэсліваў, што людзі жывуць у палоне сваіх адчуванняў і не могуць пасцігнуць сапраўднай сутнасці рэчаў, пакуль не выйдуць за межы пачуццёвага свету. І наша цялеснае, яно не мае сэнсу, а важныя толькі звышпачуццёвая і пазаматэрыяльная рэальнасць. І гэта ўсё неяк гучыць даволі складана, але я вас упэўніваю, што зусім не трэба быць філосафам, выдатна разбірацца ў філасофіі, каб чытаць гэтую кнігу. Проста знайдзіце дзе-небудзь адзін артыкул, каб там нармальнымі словамі было напісана пра гэтую Пячору Платона, і тады вам ўсё стане зразумела. Дык вось цэнтр і становіцца гэтай своеасаблівай Пячорай, дзе людзі імкнуцца валодаць рэчамі, якія ім нібыта патрэбныя. І насамрэч гэта толькі ілюзія, і грамадства спажывання прымушае людзей купляць рэчы, якія толькі падаюцца ім патрэбнымі. І ў нас мноства рэкламы вакол, яна сцвярджае, што без нашага прадукту вы не зможаце жыць, і людзі бачаць не сутнасць прадуктаў, а іх навязаны вобраз і купляюць не тое, што хочуць купіць, а тое, што ім хочуць прадаць. Але сапраўды такі наш час, калі тавараў, якія мы бачым у крамах, іх больш, чым таго, што нам сапраўды трэба, і людзі пачынаюць купляць ужо тыя рэчы, якія ім не патрэбныя, яны прыдумляюць, для чаго яны маглі б ім спатрэбіцца, але насамрэч гэта ўсё нейкае глупства. І наш час спарадзіў вось такое жаданне неяк абстрагавацца ад гэтага, перастаць купляць рэчы. Я вось нядаўна прачытала кніжку «Год без пакупак», дзе дзяўчына на год сапраўды адмовілася купляць нешта. Яна хадзіла ў краму, так, яна купляла нейкія прадукты, ці, напрыклад, калі ў яе парваўся абутак, яна ж не будзе хадзіць босая, яна купіла сабе новы абутак, але яна перастала купляць рэчы, нейкія імпульсіўныя рэчы. Калі ты прыходзіш у краму, у цябе ёсць канкрэтны спіс пакупак, ты купляеш паводле гэтага спісу. Але часам ты бачыш нешта цікавае, прыгожае, табе адразу хочацца гэта ўзяць, ты думаеш, вось гэтая статуэтка будзе добра глядзецца на маім стале, але насамрэч яна табе абсалютна не патрэбная. І мне падаліся цікавымі разважанні ў кнізе, што нейкія людзі, яны спрабуюць зарабляць больш для таго, каб купляць больш рэчаў. А вось гэтая дзяўчына, якая напісала кнігу «Год без пакупак», яна зразумела, што ёй не трэба зарабляць больш, таму што ёй не трэба купляць больш. І калі ёй не трэба нешта купляць, дык навошта траціць час на тое, каб працаваць, калі можна гэты час правесці недзе, напрыклад, у вандроўках. Гучыць даволі лагічна, мне здаецца, увогуле з такой логікай можна пачынаць працаваць за ежу, чыста каб жыць, чаму б не. Але вернемся да кніжкі Пячора, і гэта раман, які ўздымае надзённыя праблемы, і ён гучыць як антыкансумерысцкі гімн. І сюжэт у кнізе даволі просты, ёсць усе элементы ў ім ад завязкі да развязкі, але ж на гэтую простую структуру нанізаныя цікавыя аўтарскія развагі і пераасэнсаванне філасофскіх ідэй. Таксама ў кнізе вас чакае цікавая пунктуацыя, бо дыялогі і афармленне простай мовы знакамі прыпынку гэта для слабакоў, падумаў Сарамаху, таму вырашыў напісаць свой твор суцэльным тэкстам без лішніх працяжнікаў, двукосяў і косак. І там героі вядуць дыялогі, але ж на пісьме яны ніяк не аформленыя, і калі ты адкрываеш кнігу, то пачынаеш пужацца. Але гэта такая разыначка аўтара, яго стыль вельмі пазнавальны, і чытаць твор адно за
задавальнення. З творчасцю Сарамагу я ўжо была знаёмая па кнізе «Слепата», таму ведала, што ў сваіх творах ён заўжды ўздымае даволі сур'ёзныя тэмы, і гэты раман не стаў выключэннем. У ім ёсць філасофскія развагі пра сувязь традыцыі і сучаснасці, але ж мне здаецца, што пачынаць знаёмства з гэтым аўтарам не варта з «Пячоры». Вось «Слепату» якраз я магу вам параіць для пачатку. А «Пячору» прачытайце ўжо потым. Але калі вы ўжо знаёмыя з творчасцю Сарамагу, то, думаю, «Пячора» вас не напужае. У нас засталося яшчэ хвілінак 5 да стандартнага часу аднаго выпуска падкаста, таму я адкажу на парачку пытанняў, якія прыйшлі ў Google форму. Спасылку на яе, каб задаць свае пытанні, вы можете знайсці ў апісанні да сённяшняга выпуска. А Сеня пытаецца, якая беларуская кніга самая папулярная за мяжой. Ну, я не магу сказаць за канкрэтную кнігу, але дакладна адна з самых папулярных сучасных беларускіх аўтарак гэта Святлана Алексіевіч. І зразумела, што немалую ролю ў гэтым адыграла атрыманне Нобелеўскай прэміі, але мне здаецца, і без яе пісьменніца была даўно вядомая за мяжой і не толькі на постсавецкай прасторы. У Расіі, напрыклад, чытаюць Бахарэвіча і Марціновіча, іх кнігі траплялі ў спісы намінантаў прэстыжных расійскіх літаратурных прэмій, накшталт большой кнігі, і было неверагодна прыемна бачыць у вядомых расійскіх кніжных блогераў «Сабак Еўропы» Бахарэвіча. І яшчэ больш прыемна, што яны сапраўды чыталі гэтую кнігу і ацанілі яе належным чынам, нават нягледзячы на немалы аб'ём гэтай кнігі. І таксама нядаўна Альгерт даў патрымаць у руках англамоўнае выданне яго кнігі «Дзеці аліндаркі», таму самыя-самыя з беларускіх аўтараў яны актыўна выдаюцца за мяжой, хаця б на такіх папулярных мовах, як французская, ангельская, нямецкая ці польская, нават руская, украінская. І таксама на постсавецкай прасторы дагэтуль чытаюць і любяць Быкава, Шамякіна, Караткевіча, але, праўда, часцей гэта людзі старэйшага пакалення, якія памятаюць гэтых аўтараў яшчэ з саюзных часоў. З маладых зараз, як мне здаецца, у трэндзе Саша Філіпенка, але наколькі яго можна лічыць беларускім аўтарам, гэта пытанне, але пісьменнік цікавы і прыемна, што ён асацыюецца з Беларуссю. Некалькі гадоў таму ў Львове бачыла ўкраінскія выданні кніг Наталкі Бабінай і Валерыя Гапеева, але ж Бабіна, яна якраз мае непасрэдныя сувязі з Украінай і на гэтай мове напісала свой апошні раман «Бадай будка». Нядаўна гэтая кніга, дарэчы, выйшла па-польску, і якое ж у гэтага выдання цудоўнае афармленне. Я вельмі выбачаюся перад стваральнікамі вокладкі украінамоўнага выдання, але яно вельмі прайграе польскамоўнаму. І калі вы можаце прыгадаць, якія яшчэ аўтары ці канкрэтныя беларускія творы папулярныя за мяжой, то пішыце пра гэта ў каментарыях, і я абавязкова агучу гэта ў наступных выпусках. І апошняе пытанне ад Марыі, яно не зусім літаратурнае, але калі зірнуць глыбей, то да літаратуры мае непасрэднае дачыненне, як мне здаецца. Марыя пытаецца, як пачаць размаўляць па-беларуску ў штодзённым жыцці, калі не ўпэўнены ў сваіх ведах. І на гэтае пытанне ёсць адзін універсальны адказ. Просто пачынайце. І мне здаецца, нават варта ўспомніць тую легендарную цытату Олега Трусава, кандыдата гістарычных навук, які 18 гадоў узначальваў таварыства беларускай мовы. «Лупіце на трасянцы», казаў Трусаў. І вядома ж, многія пасля гэтага інтэрв'ю ў 2013 годзе пачалі закідваць яго камянямі, але я лічу, што немагчыма дасканала вывучыць любую мову ў вакууме, а потым проста выйсці на прастору і пачаць свабодна на ёй размаўляць. Вось вы сядзелі год з падручнікамі, вы нешта вучылі, чыталі, пісалі, а потым выходзіце, і нібыта гэта ваша родная мова ліецца з вуснаў. І добрае валоданне мовай – гэта такая штука, якая прыходзіць толькі з паўсядзённай практыкай. Пачніце размаўляць з сябрамі і зрабіце які-небудзь дзень на тыдні, калі вы будзеце камунікаваць выключна па-беларуску. І калі спачатку у вас будзе атрымлівацца трасянка, нічога страшнага, мне здаецца, ніхто ад гэтага не памрэ. І многія нават гэта робяць сваёй фішачкай, пішуць кнігі і спяваюць песні. Караоке, караоке, незатейливый мотив. Ты по-прежнему жестока, я по-прежнему один. І не бойцеся, што будзеце рабіць памылкі, бо як бы банальна гэта не гучала, але не памыляецца толькі той, хто не жыве. І, напрыклад, дзеці, яны калі вучацца гаварыць, то яшчэ не ведаюць, што такое памылкі. Вось вы таксама станьце на некаторы час дзецьмі і проста размаўляйце. І чаму я ў пачатку сказала, што гэтае пытанне мае непасрэднае дачыненне да літаратуры, бо менавіта з дапамогай кніг можна пашыраць свой слоўнікавы запас. І да таго ж у інтэрнэце зараз хапае рознай тэарэтычнай інфармацыі. Нагугліце той жа сайт «Мова на нова» і чытайце артыкулы. І калі ў вас ёсць матывацыя, то варта адкінуць свой страх. І калі нехта блізкі будзе смяяцца з вашых спробаў, то трэба задумацца, ці варта ўвогуле з такім гаўнюком камунікаваць. Проста памятайце, што ў нас мала хто ад нараджэння гаворыць чысцютка па-беларуску. Не саромцеся, мне здаецца, што гэта самае важнае, каб вы разумелі, для чаго вам гэта трэба, і проста размаўлялі.
Спадзяюся, што хаця б крышачку змагла вас натхніць. Памятайце, што пачаць ніколі не позна і зусім не страшна. Нагадаю, што ўсе важныя спасылкі вы знойдзеце ў апісанні да выпуска. І буду вельмі ўдзячная, калі вы напішаце нейкі водгук на падкаст, у тым выпадку, калі слухаеце яго праз Apple Podcasts, каб ён там падымаўся вышэй у рэйтынгах, каб як мага больш людзей маглі даведацца пра яго. І таксама пішыце каментарыі, пішыце водгукі. Мне вельмі важная ваша зваротная сувязь, таму што яна дапамагае не толькі рухацца далей, але яшчэ і разумець, у якім кірунку ажыццяўляць гэты рух. Таму пішыце, проста пішыце, я вельмі рада, вельмі заўжды рада чытаць вас. Нехта піша ў каментарыях, нехта піша мне гэта прыватна, і гэта заўжды неверагодна прыемна. І вось все, я ўжо тут нагаварыла шмат, таму на гэтым я з вамі развітваюся. З вамі была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы!